Першы дзень мне нічога не выдалі, мне, прабачце, у меня тампон быў, і вось я, скажем, з ім, з гэтым тампонам хадзіла суткі амаль што, таму што мне ніхто іншае нічого не давала. Я разумела, што мне, я в стрінгах, у мяне няма ні пракладкі, ні паперы, наогул нічого няма. І просто калі я зразумела, што все, зараз просто это уже ненармальна, што столькі там нейкае народнае цела столькі часу знаходзіцца ў арганізме, на наступны дзень за ноч, атрымліваецца, у мяне у крыві былі ўжо штаны. І на наступны дзень, калі мяне в КДБ ўжо прывезлі в гародню і прысутнічала адвакатка, амаль што першае, што я сказала, што я не буду працягваць наогул нічога казаць, ніякую размову з вамі весці, пакуль мне не будзе дадзена якія-то гігіенічныя сродкі. І чалавек, які самы, в прынцыпе, жудасны ва ўсёй маёй гісторыі, ён сам асабіста пайшоў, принёс, не ведаю, набываў ці хтосьці, можа, набываў, асабіста мне принёс у рукі, аддаў вільготныя сурвэткі і пачак пракладак. Праз некалькі дзён маёй адвакатке дазволілі мне ў рукі аддаць майткі.